Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. У паўночны рэгіён вярнуўся снег. Халоднае арктычнае паветра тылавой часткі моцнага цыклона, які пануе над еўрапейскай часткай Расіі, распаўсюдзілася і на Віцебскую вобласць. Тэрыторыя знаходзіцца пад уплывам атмасферных франтоў і халодных паветраных мас, якія перамяшчаюцца са скандынаўскага паўвострава. Яны прынеслі паніжэнне тэмпературы і снегапад. Сіноптыкі запэўніваюць кароткачасовы. Гэтыя выхадныя будуць па-зімоваму халоднымі. Чакаецца паніжэнне тэмпературы, узмацнение ветру и гололедица на дорогах. Ночью по области заморозки при прояснениях до минус 13. Днем от 3 градусов с минусом до 3 с плюсом. В области во ўзмоцненым режиме працуюць дежурно-диспетчерские службы, приведены в готовность ратаўнікі и ремонтники. Министерство по надзвычайных ситуациях раіць громадянам утрымацца от дальних поездок, на улицах обыходзіць старые дрэвы и хисткие конструкции. Прадпрыемствы сельскагаспадарчай галіны і перапрацоўчай прамысловасці ўзначальваюць чорны спіс злосных парушальнікаў прыродаахоўнага заканадаўства. Эколагі сістэматычна выяўляюць перавышэнне канцэнтрацыі шкодных рэчываў у сцёкавых водах. І прычына не толькі ў недахопе фінансавання на правядзенне мадэрнізацыі вытворчасці. Экалагічная неадукаванасць і нежаданне работнікаў прадпрыемстваў займацца вырашэннем экалагічных праблем прыводзіць да забруджвання навакольнага асяроддзя. Асаблівую трывогу у эколагаў выклікае вываз арганікі на жывёлагадоўчых комплексах. Пляцоўкі для іх утрымання перапоўнены. У выніку пад пагрозай аказваюцца бліжэйшыя вадаёмы. В этом году мы уже провели проверку, их около 70 предприятий проверено, выдано около 700 предписаний, будем их контролировать, установлены сроки. Привлечены уже к ответственности порядка 320 нарушителей законодательства. Выявлено уже 28 фактов причинения вреда окружающей среде за текущие 2 месяца, январь-февраль текущего года. Предъявлено около 1 миллиарда уже штрафных санкций нарушителей. Актуальнай застаецца праблема захоўвання адходаў і раздзельнага збору. Толькі за 2 месяцы складзены 90 пратаколаў за парушэнне прыродаахоўнага заканадаўства, а сума штрафных санкцый склала больш за 100 мільёнаў рублёў. У Талачынскім раёне пачынаецца вытворчасць беконнай свініны. Будаўніцтва першага ў вобласці спецыялізаванага комплексу пачалося пры падтрымцы беларуска-дацкага інвестара. Прадпрыемства разлічана на магутнасць 6 тысяч тонн мяса ў год. Плошча комплексу складзе 44 гектары. Тут размесцяцца свінарнікі, зернесушылка, комбікормавы цех і іншыя збудаванні. Это создаваемое новое агропредприятие по производству зерна и датской беконной свинины с ориентировочной стоимостью 641,5 миллиардов рублей. При проектировании проектировщиками используются все современные датские технологии. Проектирование и строительство ведется в 3 этапа. На первом этапе изготовился проект подготовительного периода, включающий в себя строительство подъездной дороги, вертикальной планировки сетей электроснабжения временных. Далее архитектурный проект. И на данном этапе завершается и дорабатывается строительный проект, проходящий по мере выхода экспертизу. Здаць буйны праект плануюць у будучым годзе. І гадзіна зямлі, самая масавая экалагічная акцыя на планеце пройдзе заўтра, 19 сакавіка. У ёй прымуць удзел больш за 2 мільярды чалавек, 170 краін свету. У іх ліку і Беларусь, якая сёлета далучыцца да акцыі ў 8-й раз. Паўдзельнічаць у сусветным флэшмобе зможа кожны. Дастаткова адключыць святло і непатрэбныя электрапрыборы з 20:30 да 21:30. Менавіта ў гэты час у Віцебску будзе адключана падсветка на адміністрацыйных будынкаў прадпрыемстваў Віцебскаблгаз, Віцебскэнерга, адміністрацыі раёнаў горада, школ, гандлёвых цэнтраў, рэкламных шчытоў и жилых домов. В этот час мы призываем отключить ненужные электроприборы, приглушить свет и подумать о земле.
И посвящена она важной экологической проблеме. А прежде всего это проблема изменения климата. Сейчас уже ученые не спорят о том, что климат изменяется. А ученые уверены, что климат, к сожалению, изменяется. И мы не можем говорить о глобальном потеплении. Это тоже неправильно. Где-то теплее, где-то холоднее. Наша задача остановить, заморозить это явление. Еще точка невозврата не пройдена, поэтому в наших силах помочь нашей Земле высвободить какие-то дополнительные ресурсы для того, чтобы быть здоровой, красивой и цветущей. Падчас правядзення акцыі «Гадзіна зямлі» у Віцебску будуць створаны 3 пляцоўкі. У тэатры «Лялька» для самых юных удзельнікаў пакажуць спектакль «Умка» людзей старэйшага пакалення. У абласной бібліятэцы імя Леніна чакае навукова-публіцыстычная лекцыя, прысвечаная экалагічным праблемам горада. А ўвечары для моладзі будзе ладзіцца музычная канцэртная праграма пры свечках. Витебский волейбольный клуб «Марка» ВДТУ потерпел 2 поражения на другим этапе паўфінальнай стадии плей-офф. Пасля упэўненай перамоги над командой першай лиги аршанским узлетом подопечные Михаила Ханяка на своей пляцоўцы прымалі барысаўскі «Батэ». У стартовой сустрэчы віцебляне змаглі навязать сопернику борьбу только у одной партии. Матч завершился с ликом 3-1 на карысць гостей. У паўторным супрацьстаянні соперник узял верх с сухим ликом 3-0. Следующая часть чемпионата будет уже с 5 по 8 места. Там уже будет 2 тура по круговой системе. Там уже, соответственно, команды будут нашего уровня. Там, соответственно, мы готовимся уже дать бой и подняться выше по местам, чем в прошлом сезоне. На гэтай стадыі плей-офф барацьба ў парах ідзе да 3 перамог. Наступныя паядынкі пройдуць на арэне барысаўскага клуба 19 і 20 сакавіка. Першы поспех на міжнароднай арэне. Ураджэнец Сеніншчыны, выхаванец Новополацкага вучылішча алімпійскага рэзерву Віктор Крыўко выйграў індывідуальную гонку на 15 кіламетраў на юніёрскім чэмпіянаце Еўропы па біятлоне, які стартаваў у славенскай Паклюцы. Беларускі біятланіст дапусціў 1 промах на 4 агнявых рубяжах і апярэдзіў бліжэйшага праследавальніка украінца Антона Дудченку больш чым на хвіліну. Мне нравится побеждать. Мне нравится это чувство после победы, когда долго соревнований нету, да? Получается, как-то компенсируешь, и вот я говорю, что на тренировках постоянно могу даже как соревнования бежать. Застаецца пажадаць Віктору Крыўко так трымаць і яшчэ не раз узняцца на п'едэстал. А тым часам каралеву вясну 2016 абралі ў Віцебску. Рэгіянальны конкурс грацыі і артыстычнага майстэрства паміж ВНУ в обласці прайшоў у абласным цэнтры. За карону пераможцы змагаліся 11 дзяўчат з усіх вышэйшых навучальных устаноў прыдзвіння. Удзельніцы прадставілі праграму з некалькіх конкурсных заданняў. Каму дастаўся каралеўскі тытул, ведае Віктор Праліч. Не першы год у пачатку вясны Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт у прамым сэнсе слова напаўняецца прыгажосцю. 11 самых выдатных прадстаўніц студэнцтва прыдзвінскага краю, якія прайшлі праз сіт адбору ў сваіх ВНУ, прыехалі пазмагацца за каралеўскі тытул. Засталіся ў мінулым не адзін пройдзены кіламетр дэфіле, стаптаныя абцасы і гадзіны за выбарам сукенак. Наперадзе адна мэта – завоевать титул «Королева весна 2016». В этом году новая концепция конкурса. Мы постарались немножко удариться в народность. Мы постараемся рассказать о нашей истории, постараемся рассказать об обрядах, праздниках наших народных, потому что хочется, чтобы мероприятие было не только развлекательное, но еще и познавательное. Сценічная культура, умение трымацца на сцэне, камунікабельнасць, правілы этыкету, артыстызм – гэта далёка не ўвесь спіс таго, чым павінны быць узброены прэтэндэнткі на карону. Тут сустракаюць па знешняму выгляду, а праводзяць выключна па інтэлекту і творчых здольнасцях. Она должна быть красивая, статная, улыбчивая. Естественно, мы огромную роль и внимание обращаем на ее творческие способности. Это один из самых важных критериев. Конечно, будем отмечать все творческие номера. Больш за 2 гадзіны доўжылася схватка прыгажосці. Цяжка прыйшлося не толькі удзельніцам. Каб выбраць шыкоўнага дзясятка прынцэс адну каралеву, прыйшлося папрацаваць і журы. Аднак працяглая інтрыга ўсё ж вырашылася. Кристина Невера! Честно говоря, не верится, это так неожиданно, я даже не знаю, что говорить, честно говоря.
Я хочу поблагодарить всех организаторов конкурса. Без них бы этой победы не было. Пераможца прадставіць рэгіён у рэспубліканскім фінале конкурсу ў Мінску. Дарэчы, не першы раз ад Віцебшчыны ў сталіцу паедзе студэнтка ВДТУ. Ёсць надзея, што Крысціна Нявера паўторыць мінулагодні вынік, калі віцебчанка Святлана Гарбачова вярнулася на радзіму з міжнародным тытулам «Каралева вясна-2015». Віктор Праліш, Крысціна Гольдзіна, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску новая графіці, трансформаторную будку ў двары за абласной бібліятэкай упрыгожыў партрэт любімага не адным пакаленнем кінагероя з камедыі Леаніда Гайдая Шурыка. Аўтары вулічнай карціны – вядомая віцебская каманда графіцістаў «Худграф». На ліку гэтых маладых людзей каля 3 десяткаў графіці. Адзначыліся сваімі творчымі работамі маладыя людзі і ў Маскве, і ў Санкт-Петербургу, і нават у Таіландзе. Але ж большасць іх малюнкаў у родным Віцебску. Гэта партрэты знакамітасцяў і класікаў. Снуп Дога, Мэрилин Монро, Александра Пушкина, Юрия Гагарина, киноперсонажа Евгена Лявонова. Ближайшие планы пройтись по советским актерам, на самом деле, потому что мы заметили, что поднимает настроение, на самом деле, людей среднего возраста. И, на самом деле, молодежь не особо, может быть, понимает, да, но вот нашего поколения и постарше люди очень хорошо отзываются, поэтому нам главное настроение поднять городу, и мы это делаем. Команда «Худграф» робіць свае карціны за ўласныя сродкі і прысвячае графіці любімаму гораду. Пры гэтым экстрэмальныя часам умовы надвор'я хлопцаў не палохаюць. Вецер і снег з дажджом на фарбы не ўплываюць, а настрой мастака падтрымліваюць добрыя усмешкі мінакоў. Традыцыйную беларускую маляванку, якая ўключана ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў Беларусі, адраджаюць у Глыбоцкім раёне. Член Саюза майстроў Беларусі Святлана Скавырка адзіная ў рэгіёне, хто займаецца маляванымі дыванамі. Зараз яе работы разам з вырабамі іншых майстроў Глыбоцкага дома рамёстваў прадстаўлены на выставе ў Віцебску. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун пабывала на незвычайнай выставе, дзе вучаць маляваць дываны. Народны клуб майстроў «Крыніца» існуе на Глыбоччыне 30 гадоў, прыкладна столькі ж, колькі і раённы дом рамёстваў, які, дарэчы, быў першай установай такога кшталту ў Беларусі. Цяпер мясцовыя майстры вядомыя далёка за межамі краіны. Яны ўдзельнічаюць у міжнародных фестывалях, выставах інсітнага мастацтва, прэзентуюць уласныя экспозиции. Мы работаем как в традиционных направлениях, так уже более современных. У нас есть и лозоплетение, соломоплетение, ткачество, роспись по дереву, вот именно более традиционная вытянанка и, конечно же, и бисероплетение, то, что сейчас людям нравится, и вышивка, и крестиком, и гладью, и, конечно же, у нас замечательные художники. На паўзабытую тэхніку традыцыйнай беларускай маляванкі адраджае народны майстар Святлана Скавырка. Маляваныя дываны былі ў модзе ў 30-е і 50-е гады мінулага стагоддзя. Гэтым хатнім відам мастацтва займаўся і знакаміты беларускі мастак і фалькларыст Язэп Драздовіч, а потым маляванку выцесніў дыван тканы, прамысловы. Цяпер, дзякуючы ў тым ліку і глыбоцкаму майстру, рарытэт унесены ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў Беларуси. Этот ковер, он несет положительную энергетику. Это всегда, как правило, идеалистические какие-то сюжеты, это всегда цветы. Вообще ковер дарился на свадьбу, это было как приданное. И это было то, чем украшались избы наших предков. Маляваць дываны Святлана вучыць глыбоцкіх дзяцей. Яна ўпэўненая, зрабіць маляванку зусім не складана. Справіцца з такой задачай зможа нават 10-12-гадовы школьнік. Вось і ў Віцебску наладзілі майстар-клас. Адзін са спосабаў, якім рабілі маляванку, гэта штампы. У пачатку мінулага стагоддзя для гэтага выкарыстоўвалі бульбу альбо рэдзьку. Ножом рабілі узор, потым намазвалі фарбай і ставілі адпячатак на тканіну. Я все правильно роблю? Так. Ранее у якости основ выкарыстоўвалі чорную льняную тканіну. А яшчэ глыбоцкія майстры навучылі віцяблян рабіць самую старажытную беларускую цацку – свістульку. І показалі сваё новае захапленне. Зусім нядаўна мясцовыя энтузіясты заняліся рэканструкцыяй касцюмаў па старых фотаздымках і матэрыялах археалагічных раскопак. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Партнер добрага надвор'я, газета «Віцебічы». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витбичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витбичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись.
Синоптики паведамляюць, завтра па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовы снег, вецер паўночна-заходні 5-10 з парывамі до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -4, -9, днём -3, +2. У Віцебску кароткачасовы снег, тэмпература паветра ноччу -6, -8, днём 1-3 морозу.